Зорныя дэсантнікі вяртаюцца, але крыху не такімі, як можна было б чакаць. Columbia Pictures афіцыйна запрасіла рэжысёра культавага раёна нумар 9 Ніла Бломкампа, каб той напісаў сцэнарый і зняў новы фільм «Зорныя дэсантнікі». Паводле The Hollywood Reporter, новы фільм будзе заснаваны непасрэдна на арыгінальнай кнізе Роберта Хайнлайна 1959 года, а не з'яўляецца рэмейкам ці працягам фільма Пола Верховена 97 года. Кніга Хайнлайна заўсёды выклікала спрэчкі сваім, як многія лічаць, праслаўленнем ваеннага фашызму. А вось фільм Верховена, дзе ігралі Каспер Ван Дін, Дэніс Рычардс, Ніл Патрык Харрыс і Майкл Айронсайд, сёння разглядаецца як сатыра на мілітарысцкае грамадства і ваяўнічы патрыятызм. Сам Верховен казаў, што хацеў паказаць, што тое, чым вы захапляецеся, можа быць злом. І вось цяпер Бломкамп, які раней ужо спрабаваў зняць працягі іншых навукова-фантастычных франшыз, у тым ліку «Чужога» і «Рабакопа», возьмецца за зорных дэсантнікаў. Зычым яму плённай працы і з нецярпеннем будзем чакаць яе вынікаў. Гэта кіназнічка на відзіку, за мікрафонам Віталій Ляхновіч. Спачатку коротка пра галоўныя навіны адыходзячага тыдня, а потым пазнаёмімся з галоўнымі серыяламі сакавіка, што ўжо выйшлі ці яшчэ чакаюць сваёй прэм'еры. Нам паказалі новы трэйлер другога сезона The Last of Us. Цэнтральны элемент трэйлера – заснежанае чалавечае паселішча, якое ў адзін момант падвяргаецца нападу арды зомбі. Прэм'ера запланаваная на 13 красавіка, прыкладна на тыдзень раней на ПК з'явіцца рэмайстер гульні The Last of Us 2. Папулярны сітком Тед Ласа ад Apple TV+ афіцыйна атрымае 4-й сезон. І гэтым разам наш любімы трэнер узначаліць жаночую футбольную каманду. Пасля фіналу 3-го сезона, які пакінуў мноства магчымасцяў для працягу, Джейсон Судейкіс у інтэрв'ю падкасту New Heights пацвердзіў, што сцэнарый 4-го сезона ўжо пішацца. Судейкіс вернецца да сваёй ролі, а таксама вернецца значная частка творчай каманды. Першы трэйлер новага сезона «Чорнага люстэрка» ўжо тут, і ён поўны ўсіх тых тэм, якія мы так любім у гэтым культавым серыяле. Штучны інтэлект, віртуальныя светы, відэагульні і куча футурыстычных гаджетаў. І вядома ж, усё з тым самым прыгнятальным паваротам, які выклікае мурашкі па скуры. 7-й сезон будзе складацца з 6 эпізодаў і, як адзначае стваральнік серыяла Чарлі Брукер, 2 з іх па сутнасці будуць паўнаметражнымі фільмамі. Прэм'ера адбудзецца 10 красавіка, 10 ў красавіку па факце падрабязней пра «Чорнае люстэрка» і пагаворам. А цяпер да серыялаў. Чарлі Кокс зноў апранае чырвоную маску сляпога адваката Мэта Мердака, які ноччу становіцца народным мсціўцам. І ведаеце што? Выглядае так, нібыта ён учора скончыў здымкі, а не некалькі гадоў таму. Вінсент Данофрыо вяртаецца як Кінгпін, гэткі вялізны кавалак цемры, ад якога хочацца адсунуцца далей ад экрана. Гэта як сустрэць былога аднакласніка праз 20 гадоў. Серыял мае 9 серый і ўжо атрымаў зялёнае святло на другі сезон. Праўда, шлях да экранаў быў нялёгкі. Дисней перасняў палову праекта з новымі сцэнарыстамі і шоураннерам. Відаць, першы варыянт быў такі дэвіл, што нават Мікі Маус спалохаўся. Як адзначаюць крытыкі, гэта адзін з найлепшых серыялаў Disney+, і, магчыма, ўсяго 2025 года. Дарослы, сур'ёзны, крымінальны трылер з элементамі судовай драмы. Выдатная хімія паміж галоўнымі героямі – Мердакам і Фіскам. Але хапае і мінусаў, на якія звяртаюць увагу. Часам серыял залішне паўтарае сябе з мінулых сезонаў. Сюжэтныя лініі відавочныя і прадказальныя. Народжаны зноў дае вам дастаткова крыві, поту і слёз у сваім уступным эпізодзе, каб выказаць здагадку, што магчыма, проста магчыма. We are so back. Але не зойме шмат часу, перш чым шматабяцальнае адраджэнне зноў рассыпецца ў чарговы вэрхал менеджмента інтэлектуальнай уласнасці. Што б гэта ў водгуках крытыкаў не значыла. Але галоўнае пытанне, ці здолее бясстрашны, адчайны, шалёны д'ябал, ці як гэта ўвогуле перакласці на беларускую мову, здурэй галава, ці здолее ён скрасці карону пінгвіна ад DC.
Новы камедыйны серыял «Daily Boys» выйшаў на Hulu на пачатку сакавіка. Гэта гісторыя пра двух пакістанска-амерыканскіх братоў, якія пасля смерці бацькі і магната раптам засталіся ні з чым. Акрамя магчымасці адкрыць яго патаемнае жыццё ў якасці наркабарона ў злачынным свеце. У цэнтры сюжэта Асіф Алі і Саагар Шэйх у ролі разбэшчаных братоў, якія прызвычаіліся да раскошнага жыцця дзякуючы поспехам бацькі ў бізнесе. Але лёс падрыхтаваў ім нечаканы паварот. І вось ужо ўчорашнія залатыя дзеткі вымушаны нырнуць у крымінальны свет, пра існаванне якога яны нават не здагадваліся. Крытыкі адзначаюць выдатны баланс паміж крымінальным трылерам і камедыяй пра пакістанскіх імігрантаў. Фантастычныя жарты і неверагодна яркія выступы галоўных герояў. Крытыкі таксама адшукалі эмацыйную глыбіню пад маскай шырокіх камедыйных вобразаў. Нават найменшыя ролі выкананы так, што ўся вар'яцкасць выглядае больш смешнай. Абяцаюць разумны сцэнарый, дзіўныя сітуацыі і нечаканы гвалт у стылі Таранціна. Карацей, гэта той выпадак, калі думаеш, што ўжо ўсё зразумеў, а сюжэт цябе абыгрывае і ты застаешся ў прыемным здзіўленні. Некаторыя лічаць, што серыял не выкарыстоўвае поўнасцю свой патэнцыял. Замест таго, каб прапанаваць унікальны погляд на жанр гангстарскага кіно, ён часам проста цытуе хроснага бацьку. «Daily Boys» — гэта не занадта цёмны, дзіўны і досыць захапляльны серыял, каб утрымаць увагу гледача і, будзем спадзявацца, заслугоўвае другога сезона. Гэта як калі б вы скрыжавалі сям'ю Сапрана з вялікім індыйскім вяселлем, дадалі перцу па рэцэпту Таранціна і паставілі ўсё гэта на прылавак у звычайнай краме. І ведаеце што, гэта, пэўна, не тое, што вы чакалі адчуць, але менавіта такая неспадзянка і можа прывабіць. Новы брытанскі міні-серыял пад назвай «Сталенне» — гэта 4-серыйная псіхалагічная драма, якая выйшла 13 сакавіка на Netflix. Стывен Грэм, які таксама выступае ў галоўнай ролі, і Джек Торн стварылі неверагодны эксперымент. Кожная з 4 серый знята адным бесперапынным дублем у рэжыме рэальнага часу. Гэта як спектакль у тэатры, толькі з камерай, якая не спыняецца ні на секунду. У цэнтры гісторыі 13-гадовы хлопец, якога арыштоўваюць за забойства аднакласніка. Серыял паказвае не толькі яго гісторыю, але і рэакцыю сям'і, ход паліцэйскага расследавання і ўсе наступствы гэтай трагедыі. Крытыкі называюць серыял адным з найлепшых тэлевізійных праектаў 25-го года. Не проста забаўка, а адзін з найважнейшых серыялаў за доўгі час. Ён выклікае пачуццё тонкага спусташэння, якога вельмі цяжка пазбыцца. Яркія, сыры і ашаламляльна сыграны. «Сталенне» паказвае, як мы падвялі сябе і падвядзём пакаленні за намі. Што б гэта ні значыла. Серыял не прапануе простага рашэння, не дае дакладнага тлумачэння. «Сталенне» — гэта як зазірнуць у дзіцячы пакой, дзе павінны быць плакаты і цацкі, а замест гэтага нешта, што пераварочвае дагары нагамі ўсе нашыя ўяўленні пра дзяцінства. Нешта, што нагадвае мне вайбамі брытанскі серыял «Скінс» і эстонскі фільм «Клас». Гэта мы адназначна глядзім, але наўрад ці калісьці пераглядаем. 14 сакавіка на Apple TV+ выйшла 8-серыйная крымінальная драма ад сцэнарыста Пітера Крэйга, вядомага па фільмах «Топ Ган Мэверік» і «Бэтмен». У цэнтры гісторыі два сябры з Філадэльфіі, якія прыкідваюцца агентамі па барацьбе з наркотыкамі, каб абрабаваць дом у сельскай мясцовасці. Але ж, вядома, усё ідзе не па плане. Нашы героі выпадкова натыкаюцца на найбуйнейшую наркаманаполію ўсяго ўсходняга ўзбярэжжа. Серыял заснаваны на кнізе Дэніса Тафоя, а першую серыю зняў сам Рыдлі Скотт, які таксама выступіў прадзюсарам праекта. Не абы хто, вядома. Крытыкі адзначылі выдатнае акцёрскае выкананне ў спалучэнні з дзёрзкім пачуццём гумару, асабліва вылучаюць бамбічную ігру Брайана Тайры Генры ў сваёй ролі. А погляд на жанр крымінальнай камедыі называюць свежым. Іншыя апісваюць серыял як цёмны крывавы трылер у першую чаргу, але з элементамі камедыі. І канцоўку, здаецца, не прафакапілі. Кажуць, фінал вылучаецца амаль дасканалай заключальнай сцэнай. Серыял як добрая настойка, моцная, трошкі пякучая, але пакідае прыемнае цяпло. Асобным крытыкам не спадабалася залішняя ўвага да некаторых персанажаў, уведзеных напрыканцы гісторыі, а таксама праблемы з тэмпам аповеду.
Часам можна было зэканоміць час гледача. Ёсць меркаванне і пра тое, што гэта ўсё толькі бледная імітацыя драм ад HBO. Агулам доп-тиф, наркадзеі – гэта інтрыгуючая задума, якая ўздымае серыял вышэй за тыповыя гісторыі пра наркагандаль і рабаванні. Ён вылучаецца выдатнымі акцёрамі сусветнага класа, але ў сцэнарыі ёсць мёртвы груз, які можна было б адсекчы для больш звязнай гісторыі. Добрая амерыканская сям'я. Серыял, які выходзіць 19 сакавіка на Hulu. Гэта драма, заснаваная на рэальным выпадку. У цэнтры сюжэта сямейная пара з Мідуэсту, якія усынаўляюць 8гадовую дзяўчынку з рэдкай формай карлікавасці. Аднак, выхоўваючы яе разам са сваімі біялагічнымі дзецьмі, яны пачынаюць сумнявацца, што яна сапраўды з'яўляецца той, за каго сябе выдае. Усё гэта прыводзіць да серыі нечаканых паваротаў, якія ў рэшце рэшт вырашаюцца ў судзе. Сапраўдная Наталля Грэйс была украінскай дзяўчынкай, усыноўленай у 2010 годзе ва ўзросце 7 гадоў, але кінутай прыёмнымі бацькамі ўсяго праз год. Прыёмныя бацькі сцвярджалі, што Наталя была нелегальным дарослым і нават дабіліся судовага рашэння, якое змяніла яе год нараджэння з 2003 на 1989. Яны кінулі яе адную ў кватэры, а самі пераехалі ў Канаду. Прыёмная маці Сінтыя Манс, якая прыняла Наталю пасля таго, як яе пакінулі ў кватэры Лафаета, лічыць, што Крысціна Барнет, прыёмная маці першая, была натхнёная змяніць узрост Наталі пасля прагляду фільма «Сірата» з 2009 года. Пад уражаннем ад яго Барнеты сцвярджалі, што Наталя хлусіла пра свой узрост і дэманстравала сацыяпатычныя паводзіны, што вельмі падобна на сюжэт гэтага фільма. Камедыйны серыял «Студыя» выходзіць 26 сакавіка на Apple TV+. Гэта 10-серыйная камедыя ад Сета Рогена і Эвана Голдберга, дзе Роган іграе новага кіраўніка састарэлай галівудскай кінастудыі, якая спрабуе застацца актуальнай у эпоху стрымінга. У серыяле знімаецца цэлае сузор'е талентаў: Кэтрын О'Хара, Кэтрын Хан, Айк Баренхольц. Але гэта яшчэ не ўсё. Брайан Крэнстон мае перыядычную гасцявую ролю, а паколькі серыял расказвае пра індустрыю забаў, тут будзе мноства знаёмых твараў, якія іграюць саміх сябе. Мартін Скарсезе, Шарліз Тэрон, Рон Ховард і Зак Эфрон. Журналіст Time выдаў серыялу 100 балаў і назваў яго найлепшым шоу гэтага года па стане на 10 сакавіка. Самая забаўная і дакладная выява Галівуду з часоў гульца Роберта Альтмана. Выдатныя сцэнарый і ансамбль акцёраў, якія атрымліваюць асалоду ад сваёй працы. Разумны і дасведчаны гумар, досыць захапляльная гісторыя. Адзін з крытыкаў нават напісаў, што серыял гэта як тая старая добрая кінастудыя. За кадрам выглядае як хаос, але на экране ўсё выдатна працуе. Знайшлося і некалькі мінусаў. Нібыта гумар на грані і не для ўсіх, і занадта інтэнсіўны, каб расслабіцца або глядзець серыял фонам. А до конца сезона становіцца стандартнай камедай у стылі Сета Рогена. «Студыя» — гэта як экскурсія ў святая святых Галівуду, дзе вам паказваюць усе брудныя таямніцы, але з гумарам, які прымушае вас смяяцца, а не плакаць. Серыял атрымліваецца даволі моцным прэтэндэнтам на званне найлепшай новай камедыі 25 года, асабліва для тых, хто гатовы наладзіцца на яго нервовую хвалю. Гэта як быццам паглядзець за кулісы чараўніцтва. Спачатку крыху расчароўваешся, калі бачыш, як робяцца фокусы, але потым разумееш, што менавіта гэта і робіць іх яшчэ больш цікавымі. Дасылаю пра мяне падзякі патронам за падтрымку на Патрэоне. Асабістая падзяка магнатам, Мова.хау, Дмітрыю Судніку, Хіміку 94, Аляксею Гулеву. А таксама ўсім, хто фінансава спансіруе беларускі кантэнт на Ютубе. Цісканіце падабайку і не забудзьцеся падпісацца на візік, наперадзе яшчэ шмат цікавага.